Але хутка яго апанавала сумненне. Ці правільна ён зрабіў, выкінуўшы грошы? І каму нарэшце патрэбны такі жэст сярод балота? Яму стала шкада грошай, але не таму, што гэта грошы, якіх у яго заўсёды не хапала, а таму, што гэта Сашыны грошы. Яе першы заробак за сумленную працу, за лячэнне людзей, за дапамогу пры родах. А гэта заўсёды здавалася яму асабліва ганаровым і пачэсным. Нарэшце, разважыўшы, ён пераканаў сябе, што, безумоўна, Саша паклала іх шчыра, каб памагчы яму. Як проста яна сказала, калі ён прызнаўся, што застаўся без грошай на практыцы. А ты мог бы напісаць мне, і я прыслала б табе. Яшчэ невядома, ці значыць той пацалунак апошняе бывай. Можа, зусім наадварот. Узбадзёраны гэтай думкай ён вярнуўся назад, хоць і прайшоў ужо з кіламетр, знайшоў і забраў грошы. Любоўна разгладзіў скамечаныя паперкі і паклаў у кішэню, вырашыўшы, што траціць іх не будзе, пакіне на памяць, калі нават не ўбачыць Сашы. Але абставіны прымусілі яго пазней парушыць зарок і купіць за гэтыя грошы сабе чаравікі, бо старыя за час падарожжа зусім стапталіся. Пасілкаваўшыся яблыкамі, узбадзёраны сваім разумным учынкам, ён рушыў далей і яшчэ да цямна мінуў балота, густы сасновы лес і прыйшоў у вялікую незнаёмую вёску. Спытаўшы назву вёскі, даведаўся, што знаходзіцца на беразе Сожа. Гэта ўзрадавала, але варта было падумаць пра начлег, бо параход на Гомель, як сказалі яму, будзе толькі раніцой. Ён ішоў па вёсцы, выбіраючы хату, куды можна было б зайсці папрасіцца пераначаваць, і выдумляў прычыну, куды і адкуль ён ідзе, каб даць пераканальныя тлумачэнні гаспадарам. І раптам неспадзяваная сустрэча. Гэта часта здараецца, што мы сустракаем знаёмых там, дзе зусім не думаем убачыць іх. Белакосая пышнагрудая дзяўчына ў квяцістай сукенцы нечакана выйшла з двара, каля якога Пятро прыпыніўся, і яны адразу пазналі адно аднаго. Некалі ў маленстве разам вучыліся у 5 і 6 класах. Потым бацькі яе, работнікі саўгаса, некуды паехалі ў іншы саўгас, і яны не бачыліся колькі год. Сустрэліся зноў у горадзе ў медыцынскім тэхнікуме, дзе Люба вучылася на адным курсе з Сашай. Але яны не сябравалі. Больш таго, Саша не любіла гэтай сваёй аднакурсніцы. І Пятро, каб дагадзіць Сашы, пазбягаў яе. А калі здаралася і сустракаліся, то віталіся, гаварылі адно аднаму 2-3 словы і разыходзіліся. І вось сустрэліся ў іншых абставінах. «Петя, ты!» Узрадавана, быццам убачыла вельмі блізкага чалавека, закрычала Люба. «Што ты тут робіш?» «Я?» Ён прыдумаў некалькі варыянтаў, каб растлумачыць, чаму ён ходзіць тут, але ўсе яны прызначаліся для незнаёмых, а таму на момант сумеўся. «Я проста хаджу, падарожнічаю. Цікава, ведаеш?» «А, я забылася, ты ж паэт. Табе трэба ўсюды хадзіць і ўсё бачыць. А ты? А я працую тут, у гэтай хаце кватарую. Заходзь, я вельмі рада, Петя, што сустрэла цябе. Ой, Петячка, тут такая сумота, ніводнага культурнага чалавека, няма з кім словам перакінуцца. Я так рада, хадзем жа ў хату». Яна гаварыла бясконца, не даючы яму ні запярэчыць, ні падзякаваць. У кватэру вяла яго пад руку і адразу закрычала маладой гаспадыні. «Маруся, глядзі, каго я прывяла! Мой школьны таварыш! Мы разам вучыліся некалі, а цяпер вось ходзіць, падарожнічае. Я выходжу на вуліцу, а ён стаіць, хатай нашай любуецца. Як адчуваў!» «Ды ўжо ж адчуваў!» – засмяялася гаспадыня.
Не, Маруся, не думай, што ён шукаў мяне. Ён і не ведаў, што я тут, а проста так ішоў. Але я так рада, што мы сустрэліся. Так рада. А хто гостю не радуецца, сказала гаспадыня, спрытна выціраючы крэсла і ветліва запрашаючы сесці. Петру яна здалася такой добрай, такой ласкавай, што ён адразу ўспомніў другую гаспадыню, за якой павінен быў пакінуць любую дзяўчыну, і сэрца яго зноў балюча сціснулася. А хто гостю не радуецца? Сапраўды, хто гостю не радуецца? А вось жа там не ўзрадавалася ведзьма прагная. Я ўсё жыццё буду праклінаць цябе. Зморанага пасля душэўных пакут яго вельмі расчуліла і пакарыла ласкавасць любы і гаспадыні. Пецячка, ты будь тут як дома, умывайся, а я на хвіліначку выскачу. Люба бегала па хаце, уздымаючы падолам сукенкі вецер. Пецячка. Пятро успомніў, што Саша ні разу не назвала яго так пяшчотна. Нават Пеця яна казала яму вельмі рэдка. Усё неяк абыходзілася безназоўна. Чаму? Чаму яна пазбягала яго імя? Зноў успыхнула падазронасць. У жыцці яго амаль ніхто так не называў, памяншальна ласкава. Дома маці, сёстры, суседзі чамусьці з самага маленства, як ён і помніць, называлі Пятро ці Пятрок. Што ён лічыў адно і тое ж, бо Ка гэтае большасць людзей неяк глытала. У тэхнікуме усе сябры і настаўнікі звярталіся толькі па прозвішчу Шапятовіч. Неяк ужо так здараецца, што аднаго называюць толькі па імі, і да гэтага ўсе прывыкаюць нават у афіцыйных абставінах. Другога ж толькі па прозвішчу, нават у самай інтымнай сяброўскай кампаніі. А таму Люба сваёй хітрай ласкавасцю закранула адну з самых тоненькіх струн душы, якую вельмі нялёгка знайсці, але знайшоўшы, даволі лёгка зайграць на ёй. Свядома яна гэта рабіла ці несвядома, хто ведае. Магчыма, што яна ў свае 19 год мела ўжо нейкі вопыт, як прывабіць хлопца. Ва ўсякім разе, на рамантычнага, узнёслага у сваіх марах юнака такі зварот яе зрабіў моцнае ўражанне. Ён быў удзячны Любе, яму захацелася адплаціць ёй такой жа увагай і ласкавасцю. Адчуванне цеплыні і сардэчнасці дапаўняла гаспадыня сваёй ветлівасцю. Люба пайшла, а гаспадыня памагла яму ўмыцца, узлівала на рукі, дастала з куфра чысты, вышываны пеўнікамі ручнік, а потым адразу ж распаліла на прыпечку і пачала смажыць яечню. Спрытна ўвіхаючыся, Маруся даверліва расказвала пра сябе. Маладая салдатка, муж служыць у арміі, яна жыве са свякрухай, але старой дома няма, пайшла да дачкі. І добра, што няма яе, бо старая хоць увогуле і добрая жанчына, але як усе старыя, бурклівая. Цяжка ёй зразумець маладых, а з Любай яны жывуць як сёстры, усё давяраюць адна адной. Звычайна сарамлівы з незнаёмымі жанчынамі, Пятро праз 5 хвілін адчуваў сябе з гаспадыняй як сястрой. Люба вярнулася з бутэлькай вішнёвага лікёру, лепшае, што знайшлося ў краме. Яны ўтраіх сядзелі за сталом, Пятро як госць на самым покуце, і пілі гэты лікёр невялічкімі чаркамі з тоўстага жоўтага шкла. Такія чаркі рабілі яшчэ да рэвалюцыі. Гаспадыня, весела падміргваючы Любе, гаварыла тосты. «Давайце вып'ем за вашу сустрэчу, каб не апошняя яна была, каб Пеця быў частым госцем за гэтым сталом». І Пятро піў, не надаючы асаблівага значэння яе словам. Пасля вячэры яны гулялі па беразе Сожа. У вадзе трапяталі далёкія зоркі, агеньчыкі бакенаў, зялёныя і чырвоныя. Трывожна шапталіся лазнякі. На тым лугавым беразе гарэў вялікі касцёр, і каля яго віхляліся фантастычныя постаці. Над затокай плыў халодны туман.
Люба тулілася да хлопца, уздрыгвала ад холаду і ўсё скардзілася, што ёй адной сумна жыць у гэтай глухамані. Пятро крыху ап'янела ад выпітага лікёру, абнімаў яе і цалаваў у вусны, у гарачыя шчокі, у прарэз плаця на грудзях. Яна млява шаптала: «Петя, Петячка». Але рабілася сапраўды холадна, росна, і Пятро, шкадуючы свае чаравікі, прапанаваў вярнуцца. Яны пасядзелі на лавачцы каля хаты, пагаварылі ўжо без пацалункаў. Спаць ён папрасіўся ў гаспадыні пайсці на сенавал. Сена было на вышках у хляве. Унізе рохкала патурбаваная свіня, сонна ўздыхала карова, і да прыемнага водару лугавога сена прымешваўся пах гною. Але Пятро не заўважаў гэтага. Ён думаў пра падзеі пражытага дня, пра Сашу. Задаволены сабой, ён дакараў яе. «А што, бачыла? Думала, калі табе не падабаюся, то ніводная дзяўчына не гляне на мяне». Не, памылілася. Ён, як і ўсе мы ў юнацтве, вымяраў уласную вартасць тым, наколькі падабаўся дзяўчатам. Але такі ўзняты настрой цягнуўся нядоўга. Напалі блохі. Так, чытач, звычайныя блохі, якія часта псуюць нам самы добры настрой. Пятро варочаўся, чухаўся, стараўся глыбока аб чым-небудзь задумацца, успомніць што-небудзь прыемнае. Але прыемныя думкі зніклі. Зрабілася брыдка ад блох, ад пацалункаў Любы. Успомнілася, якія тоўстыя і мокрыя яе губы, якая сама яна тоўстая і мяккая, як пампушка. Ён паставіў іх побач, яе і Сашу, убачыў Сашыны ясныя вочы, і яму стала сорамна. Ён сам сабе зрабіўся брыдкім.